У нас агульная спадчына, агульныя карані, агульная літаратура, якой мы можам ганарыцца. І наш музей таксама далучыўся да той акцыі, якая яднае нашу краіну. Мы праводзім акцыю «Чытаем Караткевіча разам», чытаем яе онлайн. Удзельнічаюць у ёй шмат людзей розных накірункаў, розных прафесій. Гэта артысты, гэта палітыкі, бізнесоўцы, чыноўнікі. Мы хацелі паказаць гэтай акцыі, што ўсе мы адзіны народ, усе мы разам. І што б ні адбывалася, але сумесна мы павінны трымаць нашу краіну, ганарыцца ёй і перадаваць сваім нашчадкам тое, што рабілі да нас і што будзе пасля нас. Дзякуем усім медыкам за вашу працу, за ваш труд, за тое, што вы робіце цяпер дзеля таго, каб можна было перажыць вось гэту эпідэмію. Вам вельмі складана, вам вельмі цяжка. Цяпер вы апынуліся на самай перадавой. Вы ахоўваеце здароўе нацыі. Дзякуй вам за ваш цяжкі труд і няхай у вас усё атрымаецца.